Добры вечар усім. А мы тут з феечкай чысціню наводзім. Таму што ў сапраўдных дзяўчынак заўсёды парадак павінен быць. Ой, феечка, а куды гэты канверт пакласці? А што за канверт і каму ён адрасаваны? Так. Запрашэнне на фестываль птушак. Гэта запрашэнне на знакаміты фестываль птушак. Там збяруцца самыя прыгожыя хуткія птушкі свету. Я разумею, нашага бусліка запрасілі туды. Так, фестываль хутка пачнецца, а буслік зусім не рыхтуецца. Ой, і праўда. Буслік, ты дзе? Буслік, навошта ты схаваўся? Чаму не рыхтуешся? Буслік, яшчэ трошкі пасядзіш у сваёй схоўцы, і мы замест цябе на фестываль адправімся. Ты тут, я тут. Прывітанне, Буслік. І дзе ты хаваўся? А я за шафай сядзеў. О, чаму? Цябе хто-небудзь пакрыўдзіў? Так. Я сам сябе пакрыўдзіў. Буслік, даражэнькі, хуценька расказвай, што здарылася. І чаму тваё запрашэнне на вялікі фестываль птушак валяецца немаведама дзе? Запрашэнне не валяецца. Яно спецыяльна схавана як мага далей. Спецыяльна? Я канверт атрымаў, Так. прачытаў і схаваў. Як? Ты не хочаш паўдзельнічаць у вядомым птушыным фестывалі? Вельмі хачу, але... Ну што, але? Там трэба сваімі талентамі хваліцца. Высока і хутка лятаць, прыгожа спяваць, даваць трапныя адказы на ўсе пытанні. І што цябе не задавальняе? Тое, што я амаль нічога не ўмею. Я нават вышыні яшчэ баюся. Няня Палінка і ты, Яначка, зусім нядаўна вучылі мяне. Вучылі, але я так і не навучыўся. Ну, не сумуй, гэта можна выправіць. Вы сапраўды можаце дапамагчы мне нічога не баяцца? Можаш разлічваць на нас. Так, і адправішся ты, даражэнькі буслік, на птушыны фестываль і прывязеш дыплом. А калі вы ўпэўнены, што ўсё атрымаецца, то я гатова пачынаць трэніроўкі. Галоўнае, чтоб ты быў упэўнены, што ўсё атрымаецца. Будзем даваць табе новыя практыкаванні, каб не баяцца вышыні. Галоўнае ў тваіх трэніроўках паступовасць. Будзеш кожны дзень паднімацца на одну ступеньку лесвіцы вышэй. Толькі калі вы будзеце мяне трымаць. Будзем. Бо калі я па лесвіцы паднімаюся, я баюся ўніз і па баках глядзець. Ведай, што мы побач з табой і не бойся. А яшчэ слухай, мы цябе можам моцна-моцна на арэлях разгушкаць. Ой, і гэта што, таксама дапамагае вышыні не баяцца? Вядома. А яшчэ, буслічак, мы прапануем табе злучыць карыснае з карысным. Гэта як? Вось табе шчотка, і ты будзеш ёй сваю боязь праганяць. І яшчэ ў мяне адна прапанова. Якая? Ты будзеш паступова паднімацца на новую вышыню і... І змахваць пыл. Правільна я здагадалася? Правільна, будзе і трэніроўка, і уборка. Буслік, ты спрабуеш зараз жа? А, добра, толькі на самай маленькай вышыні. Так, малайчына, буслік. А потым яшчэ на одну палічку вышэй, і вышэй, і вышэй. Так, а гэта зусім не страшна, а нават весела. Малайчына, на фестывалі птушак ты можаш удзельнічаць у конкурсе на лепшага гаспадара. Толькі б мне яшчэ навучыцца ўсё хутка рабіць. Ой, гэта зусім не складана, трэба толькі хуткасць паступова трэніраваць. Так, сёння ты акуратна, павольна прыбярэш одну палічку. Заўтра ты гэта зробіш крышачку хутчэй. А паслязаўтра за табой ніхто не ўгоніцца. Я менавіта так хуткае і прыгожае пісьмо ў сшытках трэніравала. Спачатку выводзіла акуратна кожную літарку. Так, а потым у мяне пачало атрымлівацца трошкі хутчэй. Цяпер я умею пісаць хутка і прыгожа. І ў мяне так атрымаецца. Абавязкова. Трэба не баяцца справы і ўсё рабіць паступова. І ніколі не баяцца памылак. Атрымалася нешта не так? Спыніся, выправі і паступова працягвай справу. Ведаеце, а А мне зараз сапраўды ўжо хочацца адправіцца на фестываль птушак. Мне здаецца, што ў мяне атрымаецца выступіць вельмі добра і арыгінальна. А мы з Янай упэўнены, што ўсё атрымаецца. Толькі паабяцайце мне, што вы будзеце маімі балельшчыкамі. Абавязкова! Канешне. А зараз давайте крышачку адпачнем і паглядзім мультфільм. Давайте! Ну а зараз усім смелым, хуткім і адважным деткам час класціся спаць. Трэба толькі не забыцца памыць тварыкі і пачысціць зубкі. Пацалаваць бацькоў і пажадаць ім добрай ночы. Чароўных сноў, сябры. Теплый день отплывает за облоки. Синий тень, сонный тень отползает в кут далекий. Взбегли зайки все в лясы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе, на росе потухают зорки сплюшки, гули все, сказки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.